Прывітанне сеціва, з вами Малгарэта і вітаю ў сваім логаве. Як бачыце, ва ўсім, што тычыцца стылю, я такая сабе аматарка перабывання ў палёце. Я вельмі спадзяюся на тое, што вы бачылі папярэдняе відэа, а калі не, то самы час гэта выправіць. І, дарэчы, наколькі я зразумела, вам не вельмі спадабалася тое, што я змяніла час публікацыі сваіх відэа, так? Таму з цяперашняга часу я вяртаюся на папярэдні графік. Добра? Дамовіліся. Як бачыце, я, уласна, не прытрымліваюся нейкага асаблівага стылю, ці там, не ведаю, катэгарычна не прымаю нейкія стылі. Не, насамрэч яны ўсе маюць нейкія дэталі ці элементы, якія я ухваляю і лічу натхняльнымі і натхнёнымі таксама. Дык вось, справа ў тым, што незалежна ад стылю, якім бы вы не карысталіся, прыхільнікам якога стылю вы б не былі, ва ўсёй гэтай сферы канстанта адна. Адзенне павінна быць камфортным. Таму што якім бы прыгожым не выглядаў нейкі абстрактны прадмет адзення, уласна вы ў ім прыгожымі сябе адчуваць не будзеце, калі вам у ім некамфортна ці, напрыклад, няёмка. Ну дык вось, пра што я вяду? За ўсе тыя гады, калі я ціхенька сачыла за модай і тым, што адбываецца ў нашых крамах, я заўважыла адну рэч пра брэнд Марк Фармель. Справа ў тым, што абсалютна ўсё адзенне, якое я сустракала ў гэтым брэндзе, камфортнае заўсёды. Яно можа не пасаваць да вашага тыпу фігуры, яно можа не трапляць у ваш стыль, яно можа не адпавядаць вашаму характару, але што бясспрэчна, пра камфорт яны дбаюць заўсёды. І таму я вырашыла, што на гэтую тэму пагаварыць было б карысна. Тым больш, што за апошні час яны сталі рабіць не толькі адзенне умоўна-спартыўнага стылю, але і штосьці больш-менш афіцыйнае, што можна выкарыстаць у стылі штодзённым ці нават офісным, альбо школьным. Да таго ж, станоўчых эмоцый вам можа падарыць не толькі тое ўсведамленне, што вы падтрымліваеце беларускага вытворцу, калі для вас гэта важна, а яшчэ і тое, што за сапраўды дэмакратычную цану вы атрымаеце адзенне даволі някепскай якасці, што таксама не можа не цешыць, пагадзіцеся. А яшчэ яны часцяком прытрымліваюцца трэндаў. І менавіта, каб падкрэсліць такую іхнюю схільнасць, я і вырашыла сёння стварыць такі образ e-girl. Ну, амаль. Бо мне было, шчыра кажучы, лянота маляваць сардэчкі. Яны ў мяне атрымаюцца крывыя. Я спадзяюся, вы мне даруеце такое адыходжанне ад вобразу. А пачнем мы знянацку, з хузіка, з якім у мяне былі звязаныя пэўныя спадзяванні, якія спраўдзіліся часткова, бо выглядае ён як хузік. Ну, стужкі ў яго прышпільныя. Незразумелыя нагавіцы. Здаецца, тканіна з фасонам ніяк не дамовіцца, таму ў выніку нейкая траса. Сядзяць зусім непрыгожа. У мяне для іх за высокі стан з усяго судзячы. І я б не сказала, што шырыня штанін так ужо прыгожа на мне выглядае. Агулам, нешта гэтыя нагавіцы з маёй фігурай не пасябравалі. Гэтыя сядзяць таксама не ідэальна, як бачыце, але значна лепей за папярэднія. Хаця на стане гэтаксама ж завялікія, але, шчыра кажучы, я звычайна больш здзіўляюся, калі гэта не так. Яны нічога асабліва не падкрэсліваюць, нічога і не хаваюць. Вось, гэта ўжо заўважны прагрэс. Мне ўсё яшчэ не даспадобы
гэткія штаніны, але што тычыцца агульнага ўражання, гэтыя выглядаюць прыстойна. І сядзяць на стане, і нават прасторы ў тым раёне не так ужо і зашмат. З кросамі ды і зусім было б выдатна, не? Спрэчны экземпляр, на мою думку. Патлумачыў. Форма штанін мне тут вельмі падабаецца, але ўсё, што вышэй за іх... Стан тут заніжаны, што з маёй фігурай аўтаматычна мінус, бо падцягваць штаны ўвесь час не, дзякуй. Мне ёсць чым заняцца. Спадніца. Эластычная, таму памер меншы за штаны, гэта важна. Але сядзіць яна дзіўна. І здавалася б, форма добрая, і расфарбоўка, і на стане амаль не завялікая. Але ззаду ўсё штосьці не так. Спадніца number 2. Вядома ж, завялікая на стане, тым больш, што яскі не было, а цікаўнасць чарговы раз перамагла здаровы глузд. Таму выглядае гэта ўсё нармалёва, толькі здалёк. Я яшчэ спадніца патрэбнага памеру гэтым разам. Оп, бачыце, якая вялікая розніца? Гэтая сядзіць амаль як трэ. На стане нават не завялікая, але ззаду тая ж праблема, што і з клятчата-блакітнай. Я тут падумала, ці не тая ж гэта мадэль, га? Ну, тут ужо ці лыжы не едуць, ці я. Апошняя спаднічка, абяцаю. Аж нейкая яна незразумелая. Мне пасуе форма, але ўжо не трыкатажна яна мае быць. Ацвідавую, мне здаецца, бо тканіна тут трошкі псуе агульнае ўражанне. Шорта-спадніца? Спадніца-шорты? Спадні-шорты? Здаюся. Сядзіць на мне гэты цуд усё адно бы як. І я ведаю, пра што кажу, бо я люблю шорты, а больш за іх толькі шортаніцы, бо яны заўважна падаўжаюць ногі. Я праз хвілінку пакажу сваю шортаніцу, і вы адразу зразумееце, як яно мае выглядаць насамрэч. Шорты, цяпер ужо дакладна шорты. Я ў маці выйду ў поле. Яны быццам бы і памеру адпавядаюць, але на маю фігуру выглядаюць дужа нязграбна. Сямейнікі звычайныя, адна штука. І нарэшце ўдалая мадэль. Бачыце адрозненне ад папярэдняй? А ў іх нават расфарбоўка амаль аднолькавая. Яны, канешне, крыху свабодныя на стане, але ўсё астатняе набліжаецца да майго ідэалу. Яны і карацейшыя, што таксама станоўча, бо падаўжае ногі зноўку ж. А яшчэ там была адна цішотка, якая мяне вельмі засмуціла. Такі прыгожы колер, і надпіс таксама. Але сядзіць яна чамусьці дзіўнавата. Яны з маім тулавам быццам у паралельных сусветах існуюць. Эх, шкада. Дызайн у яе чмурэнны, праўда ж? А памятаеце, я пра спаднічныя шорты казала? Дык вось, тут на мне яны. Самааддана з нічога ствараюць мне доўгія ногі. Ну што, спадарства, гэта было бадай што ўсё, пра што я хацела распавесці ў гэтым відэа, таму не забывайце ставіць падабайкі ці абурайкі, калі я вас раздражняю, такое таксама здараецца. Пашырайце гэтае відэа, калі яно вас зацікавіла ў дастатковай ступені, а таксама падпісвайцеся на гэты канал, каб убачыць яшчэ падобныя відэа. І калі будзеце гэта рабіць, не забудзьцеся пазваніць у званочак, бо гэта дазваляе вам даведвацца, калі я выкладваю новыя відэа. Адзначыўшы гэта, я спадзяюся ўбачыць вас у наступным выпуску. Да пабачэння!